Што за маштабныя пошукі ў крупках, чаму нелегальны гандляроў абуткам затрымліваў АМАП, важныя змены на аўтамабільным рынку краіны, і Александр Лукашенко сустрэўся з амерыканскім прапаведнікам, а таксама сёння ў выданні «Куды знік Сергей Ціханаўскі» і «Дзень сям'і ў Беларусі». Гэта праграма «Белсат онлайн» і мы пачынаем. Учора ўвечары ў Менску на вуліцы Леніна адбылося жудаснае ДТЗ. 34-гадовы кіроўца матацыкла «Кавасакі» сутыкнуўся з аўтамабілем БМВ, што рухаўся ў спадарожным кірунку. Ад магутнага удару матацыкл адкінула на сустрэчную паласу, дзе адбылося яшчэ адно сутыкненне з легкавіком маркі «Біт». У выніку здарэння матацыкліст быў тэрмінова дастаўлены ў больніцу для абследавання. На месцы аварыі працавалі работнікі ДАІ Ленінскага раёну і следча-аператыўная група. Яны высвятляюць усе абставіны інцыдэнту. На вуліцы Лабанка ў Менску сталічныя ратавальнікі вынеслі мужчыну з ахопленай агнём кватэры. Паведамленне пра пажар паступіла на нумар 112 ад відавочцаў уначы. Падчас агляду адным з пакояў 5-пакаёвай кватэры ратавальнікі знайшлі мужчыну без прытомнасці. На яго надзелі адмысловую маску і вынеслі з небяспечнай зоны. Мужчыну шпіталізавалі медыкі. Астатнія жыхары кватэры здолелі выбрацца з памяшкання самастойна. Пажар тушылі 6 адзінак спецтэхнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Дакладныя прычыны і абставіны здарэння высвятляюцца. Рынок падтрыманых аўто ў Беларусі перажывае сапраўдны бум. За першыя 4 месяцы гэтага года фізічныя асобы ўвезлі 38 тысяч машынаў. Гэта ўдвая больш, чым прадалі ўсе афіцыйныя дылеры краіны разам узятыя. Вось што выбіраюць беларусы паводле звестак БАА Консалт. Улюблёны тып. Красоверы упэўнена перамагаюць. Іх вязуць удвая часцей за седаны. Самая папулярная мадэль – амерыканскі Chevrolet Equinox. Узрост і колер. У сярэднім аўтамабілям 6 гадоў. У выбары колеру беларусы кансерватыўныя. 80% імпарту – это шэрыя, чорныя ці белыя аўты. Імпарт машын старэйшых за 5 гадоў вырас на 20% у параўнанні з мінулым годам. У БАА Консалт мяркуюць, што аснову рынку цяпер фармуюць менавіта падтрыманыя аўтамабілі сярэдняга ўзросту, якія грамадзяне самастойна купляюць за мяжою. У Берасці затрымалі двух падлеткаў 13 і 16 гадоў, якія арганізавалі серыю дзёрзкіх крадзяжоў. Хлопцы дзеялі паводле сцэнароў баевікоў. Надзеўшы балаклавы, яны надумалі скрасці матацыкл. Гэта ім удалося. Калі той зламаўся, яны ўтапілі яго ў вадаёме. На гэтым юнакі не спыніліся. Хлопцы праніклі праз дах у чужы гараж і выкралі яшчэ адзін матацыкл, на якім каталіся цэлы тыдзень. Папаліліся гоншчыкі на запраўцы, дзе іхныя нервовыя паводзіны прыцягнулі ўвагу ДАІ. На старэйшага падлетка заведзеная крымінальная справа. Сёння ў краіне адзначаюць Дзень сям'і. Белстат падрыхтаваў цікавую статыстыку, з якой вынікае, што ў Беларусі больш за 2,5 мільёны сем'яў, а сярэдні ўзрост, у якім людзі бяруць шлюб, паступова расце. Для жанчын гэта 26 гадоў, а для мужчынаў 29. Што датычыць хатняга жыцця, то лічбы паказваюць гендерны дысбаланс. Хоць мужчыны працуюць на 1,5 гадзіны даўжэй, жанчыны трацяць на побыт і клопат пра блізкіх удвая больш часу, амаль 5 гадзінаў штодня. Агульная нагрузка ў беларусях дасягае 10 гадзінаў на сотні. Пры гэтым большасць параў прымае важныя пастановы супольна, але штодзённыя пакупкі застаюцца на жаночых плячах. Цікава, што самым папулярным месцам для вяселляў летась стаўся жнівень, а ствараць сем'і беларусы гатовыя нават пасля 65 гадоў. Гэткіх шлюбаў за год паболела на 500. Сергей Ціханаўскі, які пасля вызвалення амаль не з'яўляўся ў медыях, цяпер жыве ў Злучаных Штатах. Як распавяла выданню «Зеркала» Святлана Ціханаўская, блогер і палітык пастанавіў зрабіць паўзу ў публічнай дзейнасці, каб, цытата, выдыхнуць і заняцца сабою. Цяпер ён актыўна вывучае англійскую мову і выхоўвае дзяцей-падлеткаў, пакуль Святлана працуе ў Варшаве. Паводле Ціханаўскай, ейны муж аказаўся нястрогім бацькам і атачае сваіх дзяцей любоўю, наганяючы страчаныя за кратамі гады. Што датычыць будучыні, то Ціханаўскі плануе вярнуцца ў медыяпрастору, калі прыйдзе час, але пакуль не вызначыў, ці будзе гэта палітыка альбо вяртанне ў блогерства. Сама Святлана азначыла, што дзякуючы дапамозе мужа з дзецьмі, яна здолела больш увагі надаваць здароўю і працы ў Польшчы. У крупках абвешчаны маштабны збор валанцёраў для пошуку 72-гадовай Алены Цехавой. Жанчына знікла яшчэ 25 красавіка. Камера назірання зафіксавала, як раніцу яна выйшла з дому ў вайсковым мястэчку Крупкі-2 і скіравалася ў бок гораду. З таго часу невядома, дзе яна.
Раней пенсіянерка ніколі не знікала і не мела праблемаў з памяццю. У дзень знікнення жанчына была ў светлай падоўжанай кофце, шэрых нагавіцах і светлай хустцы. Важная інфармацыя для добраахвотнікаў. Маштабныя пошукі з удзелам міліцыі, вайскоўцаў і пошукавых атрадаў «Анёл» і «Сірыус» пройдуць у суботу і нядзелю 16 і 17 траўня. Далучыцца могуць усе ахвочыя, асабліва патрэбная дапамога матацыклістаў на эндура для правярання лясных масіваў. Калі вы гатовыя дапамагчы або валодаеце інфармацыяй, тэлефануйце на гарачы нумар 7733. Кожны чалавек і кожная пара вачэй надзвычай важныя. У Менску МАП зліквідаваў маштабную сетку нелегальнага гандлю абуткам. Сям'я сталічных прадпрымальнікаў больш за год утрымлівала ўласны ценевы маркетплейс у месенджеры Viber. Праз 3 закрытыя групы, дзе налічвалася 10 тысяч падпісчыкаў, муж і жонка прадавалі абутак па дэмпінгавых цэнах ад 10 до 45 рублёў за пару. Схема была максімальна заканспіраваная. Для ўліку замоваў выкарыстоўвалася ўласнае праграмнае забеспячэнне, а грошы паступалі на дзесяткі рахункаў, аформленыя на падстаўных асобаў. Гэта дазваляла хаваць рэальныя даходы, якія вымяраліся сотнямі тысячаў рублёў. Фінал гісторыі наступіў у сераду, 13 траўня, калі супрацоўнікі падатковай інспекцыі і амапаўцы правялі ператрусы ў кватэры і камерцыйных памяшканнях падазраваных. На тое, каб узламаць зашыфраваную базу звестак камерсантаў, у аператыўнікаў пайшоў месяц. Падатковая высвятляе дакладны памер нявыплачаных дзяржаве грошай. У Менску ў Палацы Незалежнасці прайшла сустрэча Александра Лукашэнкі з уплывовым амерыканскім прапаведнікам Фрэнклінам Грээмам. Візіт высокага госця мае відавочны палітычны падтэкст. У складзе амерыканскай дэлегацыі ў сталіцу Беларусі прыбыла і Грэта Ван Састэрэн, знакамітая журналістка і жонка Джона Коула, спецпасланнік ад Дональда Трампа. Лукашенка асабіста прывітаў яе і перадаў найлепшыя зычэнні прэзідэнту ЗША, назваўшы Беларусь яго надзейным сябрам. Гэтая сустрэча адбылася на фоне рыхтавання маштабнага фестывалю надзеі, які пройдзе на Чыжоўка-арэне ў гэтыя выходныя. Эксперты звязваюць прыезд такіх высокіх гасцей з працягам гуманітарнай місіі ЗША. Пачынаючы з 2025 года, візіты атачэння Джона Коула ў Менск традыцыйна суправаджаюцца чарговымі хвалямі вызвалення палітычных зняволеных. А нацыянальны футбольны стадыён рыхтуецца да галоўнага матчу вясны. За сотня да фіналу Кубка Беларусі паміж менскім «Дынама» і «БТ» ужо раскупленыя больш за 11 тысячаў квіткоў. Чакаецца, што заўтра галоўная арэна краіны будзе запоўненая як мінімум на траціну. Мінчукі выйдуць на поле ў статусе фаварытаў. Каманда Александра Шагойкі дэманструе стабільнасць і забівала ў 10 апошніх матчах. Для «Дынама» гэта шанец узяць кубак упершыню за 23 гады. Аднак барысаўцаў не варта скідаць з рахункаў. Нягледзячы на цяжкі атрезак у чэмпіянаце, БТ застаецца самым тытулаваным кубкавым байцом. Пачатак матчу заўтра о 15:30. На гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.